Нявіша вітаем вас на святочным флешмобе, прысвечанаму Дню народнага адзінства, які аб'ядноўвае сілы дзяржаўнай установы культуры «Брэсцкая цэнтральная гарадская бібліятэка імя Аляксандра Сяргеевіча Пушкіна», Рэспубліканскае грамадскае аб'яднанне «Белая Русь», Брэсцкага аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі і нашых чытачоў. У знак адзінства культуры, любові да роднай мовы сённяшні флешмоб — гэта не проста творчая дзейнасць, гэта кніжны мост адзінства, мост — сімвал злучэння, і ён не падзяляе, ён аб'ядноўвае, не стаіць на адным беразе, а перакідваецца з аднаго боку на іншы. І менавіта так сёння мы будзем праз творчасць, праз кнігу, праз слова аб'ядноўвацца. У наш кніжны мост, мост жывога слова, з кнігі ад сэрца да сэрца. О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў, што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў, дзе бруяцца срэбрам рэчкі, дзе бары, лясы гудуць, дзе мядамі пахнуць грэчкі, нівы гутаркі вядуць. Гэтых махаў безгранічных, балотаў тваіх з азёр, дзе пад гоман хваль крынічных думкі думае прастор, дзе ўвосень плачуць лозы, дзе вясной лугі цвітуць, дзе шляхам старым бярозы адзначаюць Божа пуць. Янка Купала. Спадчына. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі, сны, вясеннія праталіны, і лес у шэлест верасны, і ў полі дуб апалены. Аб ёй мне будзіць успамін на ліпе бусел клёкатам і той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак попадам. І тое нуднае ягнят бляянне, зоў на пастбішчы, і крык вароніных грамад на могілкавым кладбішчы. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўсцяж раблю агледзіны, каб гэты скарб, ці гэты скарб не збрыў дзе проч, ці трутнем ён не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светач полымя, што сярод цемры і глушы мне свеціць між вандоламі. Жыве з ім дум маіх сям'я, і сніць ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая, усяго старонкай роднаю. Якуб Колас, «Родныя вобразы». Вобразы, мілыя, роднага краю, смутак і радасць мая. Што маё сэрца да вас парывае, чым так прыкованы я? К вам мае ўзгорачкі роднага поля, рэчкі, курганы, лясы, поўныя смутку і жальбы нядолі, поўныя сумнай красы. Толькі я лягу і вочы закрыю, бачу я вас прад сабой. Ціха праходзіце вы, як жывыя, зяючы мілай красой. Чуецца гоман неспелае нівы, ціхая жальба палёў, лесу высокага шум шчаслівы, песня магутных дубоў. Вобразы мілыя, вобразы смутныя, родныя вёскі і люд. Песні цягучыя, песні пакутныя, бачу і чую вас тут. О, ручаёў перамогу і ў шумных прысадах, і стужкі дарог. Зямля Беларусь, вачамі азёраў глядзі, што празрыстыя вусі нябёс. Начамі, што яблыкі, падаюць зоры, знікаюць па водах, па чорных разорах, па травах, абсыпаных промнямі роз. Былога быліны, старога паданні плывуць, як аблітыя сонцам чаўны. Па краю зялёным, прасторах бяскрайных, а днём на дасожа ад Буга да Гайны пахваляць Дняпры, шырокай Дзвіны. Бацькоў нашых слава на іх узбярэжжах, гамоняць пра гэта бары, байкары, гамоняць пра гэта і Полацка вежы, і Турава сцены, і шум Белавежы, і роднага Мінска сівыя муры. Рыгор Барадулін. «Беларусь, ты мой сон велікодны». Беларусь, ты мой сон велікодны, сон, что снится анёлам вясной. Зрок и слых мой табою голодны, дух жыве мой табою адной. Гэта ведае неба, ты мама, без цябе не бывае мяне. І душа жыць не можа без храма. Жыць цяжка ёй у чужой старане. Адсюль да цябе я імкнуся, быць у шчасці з табой і ў бядзе. Шасцінёю тваёй прычашчуся, сорам твой на мяне хай падзе. Геннадий Буралкин. Люблю свой край. Люблю свой край. Зеленый, спокойный. Сиво-воронки дремлют на слупах. Над хатами веселые шпаковны, а ў хатах ржаного хлеба пах. Усё вакол знаёмае да болю. Збягаюць незабудкі да вады. Сядае бусел на таполю, ад ластавак абвіслі правады. На ноч всплывае сонца завітное, свой невад туманы павалаклі. Святое, непрыдуманае, тое, чаго не знойдзеш на чужой зямлі. Такім свой край навек люблю і помню. І калі згасне сонца ў вачах, мне будуць сніцца кожны дзень шпакоўны і ржаного хлеба родны пах. Уладзімір Караткевіч, «Бацькаўшчына». Дагарэў за брамай небакрай, месяц паміж воблачкаў плыве. Выйду зноў, як у мінулы май, басанож прайдуся па траве. Дымная, сцюдзёная раса, цёмныя ў траве ад ног сляды, а такога рослага аўса я не бачыў доўгія гады. Бач, мызы спляліся, як павеці, светлякі мігцяць, гараць святлей. Перад тым, як звонка ў лозах пець, прачышчае горла салавей, лашчыцца трава да босых ног. З дальніх паплывоў плыве ракой ледзь прыкметны сумны халадок. Подых юні уходзячай маёй. Паімчаць за ёю наўздагон? Хоць і схопіш, усё адно падман. Дзе каханне тых мінулых дзён? У віснях парку бэзавы туман. Нават шкадаванне, дзе яно? Зноў вясна, і жаль знікае зноў. Так губляюць пах перад вясной ссохлыя сцябліны палыну. Ціха цмокае ў сне рака. О, як добра, як прыгожа жыць. Праска, як русалчына луска, на вадзе ад месяца гарыць. А вакол травіцы розныя край. І бяроза, белая сям'я, мой чароўны беларускі край. Бацькаўшчына светлая моя. Ніл Гілевіч. Край мой беларускі, край, дай мне прыгарнуцца, дай да твайго ляснога, раснога долу, дзе так шчасця многа выпала на долю. Дай жа прыгарнуцца, дай, край мой беларускі, край. Дай ты мне напіцца, дай той вады грызнучай, з той крыніцы вечнай, дзе ад ран балючых ты арлоў вылечваў. Дай жа мне напіцца, дай. Край мой беларускі, край, дай ты мне прайсціся, дай па тваіх прасторах, па шляхах бясконцых, узначы пры зорах, раніцой пры сонцы, дай жа мне прайсціся, дай. Край мой беларускі, край, дай мне наглядзецца, дай на твае напожні, на лугі ды рэчкі, каб у час апошні узяць з сабой навекі, дай жа наглядзецца, дай. Пятрусь Броўка. У Беларусі ясныя вочы. У Беларусі ясныя вочы, многа любові ў грудзях, звонкае поле, звонкія сосны, звонкі і сонечны шлях. Беларусі кожны куточак, дзе ты не ходзіш, бяе. Звонкае слова, звонкая песня, звонкае сэрца яе. Михась Поздняков. «Мы беларусы». Плыве ў блакіце белы бусел, і луг квяцісты, як абрус. А мы з табою беларусы, радзіма наша — Беларусь. Мы дзеці велічнай краіны, тут нам утульна, як нідзе. Удзячны ёй за лёс наш мірны, за кожны наш шчаслівы дзень. Старанна будзем вучыцца жыць дзеля роднай зямлі, каб і пасля ўсё ганарыцца айчынай нашаю маглі. Плыве ў блакіце белы бусел і луг квяцісты, як абрус, а мы з табою беларусы, радзіма наша — Беларусь. А зараз, паважаныя удзельнікі, давайце аб'яднуем, пабудуем гэты кніжны мост. Глядзіце, кнігі злучаюць нас. Усе мы частка адной вялікай краіны, адной сям'і. Гэты кніжны мост — гэта шлях да будучыні, пабудаваны на падмурах нашай агульнай гісторыі і культуры.